Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце, і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У Беларусі распачаўся новы навучальны год. Школьны званок упершыню празвенеў для 105 тысяч першакласнікаў. Сёлета свае дзверы адчынілі больш за 2600 установаў агульнай сярэдняй адукацыі. Гэта на 200 школаў меней, чым летась. З іх толькі 6 прыватных установаў, астатнія дзяржаўныя. За парты селі больш як мільён вучняў. Першы урок для маладых беларусаў пройдзе на тэму «Нам ёсць чым ганарыцца, нам ёсць што берагчы». Гаворка пойдзе пра цытата дасягненні беларускага народу і яго каштоўнасці. Раней паведамлялася, што падчас урачыстасцяў каля кожнай школы краіны будуць несці службу міліцыянты. Акрамя кантролю пропускнога рэжыму інспектары ДАІ правядуць для школьнікаў заняткі о правілах дарожнага руху. Лепш жыць бядней, чым ваяваць. Такая заява Лукашэнкі прагучала падчас наведвання ім Віцебскага дзяржаўнага універсітэту імя Машэрава. Сустрэча са студэнтамі і выкладчыкамі, прымеркаваная да пачатку новага навучальнага года, адбылася паводле прынцыпу адкрытага мікрафона. Дыктатар назваў моладзь, цытата, пакаленнем, якому трэба будзе прадоўжыць гістарычны шлях Беларусі ў свеце, які змяняецца з шалёнай хуткасцю. Таксама Лукашенко заявіў, што трэба ў паскораным фармаце правесці ў Беларусі новую навукова-тэхнічную рэвалюцыю, пакуль краіну, цытата, не ўцягнулі ў ваеннае супрацьстаянне. Назваў дыктатар і 4 галоўныя апоры моладзі. На ягоную думку, гэта спорт, замежная мова, музыка і абавязковае навучанне. Беларусь правядзе зборы военноабавязаных на мяжы з Польшчаю. Яны пройдуць з 3 до 27 верасня у Кам'янецкім раёне. Паводле Міністэрства абароны мэта збору павысіць навыкі мясцовых чыноўнікаў у фармаванні частак тэрытарыяльных войскаў. У той жа час вайсковаабавязаных падрыхтуюць згодна з вайскова-уліковымі спецыяльнасцямі. Таксама ў ведамстве плануюць аднавіць навыкі каманднага складу у кіраванні падначаленымі. Тацяна Хоміч, сестра Марыі Калеснікавай, заклікала адміністрацыю гомельскай калоніі зарганізаваць палізняволены неабходнае харчаванне. Раней стала вядома, што Калеснікава моцна схуднела. Яна важыць 45 кілаграмаў пры росце 175 сантыметраў. Паводле Хоміч, Калеснікава галадае ў турме. Гэта сталася праз хваробу. Яна пакутвае на язву. Такім чынам зняволеная не можа есці ўсяго з турэмнага меню, бо патрабуе дыеты. Гэта не пра пакаранне злачынца, не пра ізаляцыю палітычнага апанента. Гэта катаванні і здзекі з чалавека. Гэта злачынства супраць чалавецтва. Недапушчальна, каб у 21 стагоддзі ў цэнтры Еўропы ў турме забівалі чалавека голадам. Хоміч заклікае забяспечыць сястры адмысловае харчаванне, неабходнае абследаванне і лекаванне, а таксама дапусціць да яе родных і аднавіць ліставанне з імі. У польскіх візавых цэнтрах Беларусі змяніліся правілы падачы дакументаў. Паводле афіцыйнага сайту камерцыйнай арганізацыі VFS Global спынілі прыём заяваў з дапамогай кур'ераў. Сёлета з 1 верасня ўсім заяўнікам за выключэннем непаўнагадовых неабходна асабіста падаваць дакументы на атрыманне польскай візы. Раней у польскіх візавых цэнтрах увялі асобную рэгістрацыю для людзей старэйшых за 60 гадоў, якія ездзяць у Польшчу да дзяцей і ўнукаў. З чэрвеня падаць дакументы ў польскія візавыя цэнтры ў горадні і Лідзе здолеюць толькі тыя беларусы, якія маюць адпаведную рэгістрацыю паводле месца жыхарства на Гарадзеншчыне. Таксама ў некаторых цэнтрах у сістэму рэгістрацыі дадалі новую катэгорыю – школьнікі і студэнты, якія навучаюцца ў Польшчы. Расія чарговы раз атакавала ўкраінскую сталіцу. Больш за 20 крылатых і балістычных ракетаў збілі ўначы над Кіевам. Пра гэта заявіў кіраўнік мясцовай гарадской адміністрацыі Сергей Папко. Паводле чыноўніка, расійскія войскі камбінавана атакавалі іскандерамі і ракетамі Х-101, паўночна-карэйскімі снарадамі, а таксама беспілотнікамі. Абломкі ўпалі ў 4 раёнах Кіева. У выніку гарэлі аўтамабілі, пашкоджаная дзіцячая юнацкая спартовая школа, а таксама некалькі нежылых памяшканняў. Мэр Кіева Віталій Клічко заявіў, што вядома пра 3 пацярпелых, 2 асобы шпіталізаваныя. Падчас расійскага налёту на Украіну Польшча ўздымала ў неба знішчальнікі. Горача гэтую раніцу было і ў расійскім Белгарадзе. Паводле мясцовых тэлеграм-каналаў у горадзе чулі шмат выбухаў. Папярэдні пашкоджанні атрымаў будынак дзіцячага садка. Прям в крышу садика расхерячило. Просто в хлам. Тэлеграм-каналы Белгараду публікуюць розныя кадры наступстваў. На адной з вуліцаў загарэўся аўтамабіль, выбуховую хвалю выбіла вокны ў суседніх будынках. Пажар таксама зафіксавалі ў адным з прыватных сектараў гораду. Губернатар Белгарадскай вобласці Вячеслав Гладкоў у сваю чаргу паведаміў пра беспасярэднія траплянні ў адзін сацыяльны і адзін камерцыйны аб'екты. Пра пацярпелых чыноўнік не згадваў. Ён толькі зазначыў, што супрацоўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацый ліквідуюць наступствы.
Арына Сабаленко прабілася ў чвэрцьфінал апошняга ў гэтым сезоне турніру серыі вялікага шлема адкрытага чэмпіянату ЗША па тэнісе. Агульны прызавы фонд спаборніцтваў складае рэкордныя $75 мільёнаў. Беларуска другая ракетка свету ў паўфінале сустракалася з бельгійкою Элісай Мертенс, якая ў планетарным рэйтынгу на 35-й пазіцыі. Сабаленцы хапіла ўсяго крыху больш за 1,5 гадзіны, каб перагуляць апанентку ў двух сетах 6-2, 6-4. Арына і Элісэ 10 раз сышліся ў вочным супрацьстаянні, 8 з якіх завяршыліся на карысць беларускі. У чвэрцьфінале US Open Сабаленко згуляе 7-ю ракетку свету – кітаянку Чжэн Сіньюань. Беларускія выпускнікі пачнуць вывучаць гісторыю з новых падручнікаў. У дапаможніках апавядуць у тым ліку пра падзеі 2020-га. Праўда, ніяк пра мірныя пратэсты супраць дыктатуры, а спробу дзяржаўнага перавароту. Апішуць у падручніках і фармаванне усебеларускага народнага сходу і адзіны дзень галасавання. Перад тым, як выдаць яго, апрабавалі ў 10 класах 21 школы краіны. Раней стала вядома, што ў новым навучальным сезоне вырасце кошт падручнікаў. Камплект будзе каштаваць 20 рублёў, на 1,5 рубля болей, чымся ў мінулым годзе. Пры гэтым норма распаўсюджваецца на ўсіх вучняў, незалежна ад таго, у які клас ходзіць школьнік, 1 ці 11. Жыхары Мазыра ўсцяж сутыкаюцца з праблемамі водазабеспячэння, што ўжо сталася часткай іхнага паўсядзённага жыцця. На Пралетарскай 81 вада перыядычна знікае, пакідаючы жыхароў без магчымасці элементарна прыняць душ. Сем'і, якія жывуць у гэтым доме, штодня тэлефануюць у службу 115, але пакуль іхныя звароты застаюцца безвыніковыя. Увесну здавалася, што праблема знікла, аднак пасля нядаўніх залеваў сітуацыя паўтарылася. Жыхары плануюць скіраваць калектыўную скаргу ў Менск, спадзяючыся, што гэта дапаможа развязаць праблему. У Бабруйску аўтамабіль амаль цалкам праваліўся пад зямлю. Надзвычайнае здарэнне адбылося на паркінгу на вуліцы Сацыялістычнай. На відэа з камераў назірання бачна, што аўтамабіль маркі «Рено» правальваўся ў вялікую яму паступова. Спачатку левае папярэдняе кола, а пазней цалкам. Кіроўца і пасажыры паспелі пакінуць салон. Паведамляецца, што ніхто не пацярпеў, машыну дасталі з дапамогаю крану. Імаверную прычынаю здарэння магла стацца прасадка грунту праз аварыйныя сітуацыі на падземных інжынерных камунікацыях. Такія сітуацыі ў Бабруйску здараліся і раней на вуліцах Леніна і Гоголя. Каля Гомля пратэстуюць дачнікі, яны выступаюць супраць здачы ў арэнду мясцовага возера. На відэа, якое жыхары вёскі Цыкуны апублікавалі ў тыктоку, сустрэча з мясцовымі ўладамі і арендатарамі. Дачнікі выстраіліся ўздоўж берага і скандавалі не арэндзе, такім чынам выступаючы супраць абмежаванняў, што ўзнікаюць пасля здачы вадаёму ў арэнду. На месцы падзею была міліцыя, аднак абышлося без затрыманняў. Рыбакі з Петрыкава паказалі незвычайны улоў, які стаўся сапраўдную сенсацыю сярод мясцовых жыхароў і рыбаловаў. У Прыпяці яны здолелі злавіць гіганцкага сома, даўжыня якога склала ўражальныя 2 метры 20 сантыметраў. У выніку рыбіна заважыла 75 кілаграмаў, а даставалі яе з вады каля 2 гадзінаў. Далей без каментара. Мурки! Пониже! За жабру, за жабру, за жабру! За жабру бери! Ой! Давай, давай, давай! О! На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя навіны дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.